чарадзе фестывальных праектаў Дня моладзі ёсць нязменная добрая традыцыя. Патрыятычная акцыя «Беларусь памятае». Унукі і праўнукі ведаюць і памятаюць подзвіг продкаў, ускладаюць кветкі да манументаў у гонар савецкіх воінаў-вызваліцеляў, ветэранаў і падпольшчыкаў. Асноўныя мерапрыемствы насычанага Дня моладзі на славянскім базары ў Віцебску адбываюцца на плошчы Перамогі. Самыя яркія і таленавітыя дзяўчаты і хлопцы прымаюць удзел у інтэлектуальных і спартыўных баталіях. В этом году мы немножко поменяли формат, добавили спорта. Я думаю, это будет развиваться. Наш День молодежи расширил свою географию. У нас уже есть много новых различных точек коммуникации молодежи. И я думаю, в следующем году мы тоже будем развиваться. У нас большие планы, поэтому я надеюсь, у нас все получится. Галоўныя зоркі сёння на калёсах. Аўтамотафэст руліць на Дне моладзі. Той выпадак, калі аўтамабіль не сродак для перамяшчэння. Сапраўдная раскоша, а часам і музейны экспанат. Автомотофеста у нас на сегодняшний момент около 30 участников. Из стран у нас присутствует Россия, да, это близлежащий город Смоленск. Ну и наша вся Беларусь представлена. Автомобиль должен был четко подходить под определенные критерии. Либо это ретро-автомобиль, либо это автомобиль не в стоковой комплектации, а улучшенный. Впервые есть автомобиль «Капсула времени». Автомобиль «Москвич» находится на выставке. 41 год отстоял на пеньках в гараже, его никто не видел. Сейчас этот автомобиль как бы смотрят люди, фотографируются. Там вообще такое ощущение, что она вчера только сошла с конвейера. Рэдкія, эксклюзіўныя, адрэстаўраваныя ці тюнінгаваныя, як жаніх на вяселлі ці як канфетка. Іх палымяныя маторы заставляюць мацней біцца сэрцы знаўцаў. На дарогах такія экземпляры не часто сустрэнеш. Приятно, что есть такие машины, поэтому в хорошем состоянии и ухоженные. Все прекрасно, очень хорошие мероприятия, очень много людей, организация приятная. Мы очень довольны. Очень интересно, нам понравилось. Машина, вот это стоим в очереди. Посидеть. БМВ очень красивый. Вот пришли вот с детьми. Детям здесь очень нравится. Не хочется уходить. И машины нравятся мне. Они крутые и мощные и быстрые. Не толькі ярка, а і вельмі гучна. Каля 4 дзясяткаў аматараў грому і рову магутных матораў з Беларусі, России и Латвии сабраліся, каб высветліць, хто самы моцны на шоу по аўтогуку. Есть специальный датчик, он называется термолаб, вешается на стекло. Спортсмены, которые участвуют в соревнованиях, ставят специальный трек, и вот пока максимальное давление датчик фиксирует его. И вся информация выводится на экран. Хиты популярных белорусских групп завершат День моладзі на славянскім базары. Вечер добрый, паважаныя гледачы. Вітаем вас у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Вечер добрый, Іван. Усім добрый вечар. Як заўсёды прыемна бачыць. І славянскі базар, вось ён працягваецца і будзе працягвацца яшчэ доўга. Так у нас у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск», таму што шмат было гасцей, шмат было цёплых, прыемных сустрэчаў падчас гэтых фестывальных дней. І таму у нас для вас, паважаныя гледачы, яшчэ ёсць шмат сюрпрызаў, цікавых гасцей і цікавых эфіраў, якія працягваюцца. Вось я не памятаю, каб на апошніх фестываляў было так шмат беларускіх выканаўцаў. Выканаўцаў і артыстаў, і канцэрт, які праходзіў, напрыклад, юбілейны песняроў, ён быў такі беларускі, вельмі прыгожы. Я быў, мне вельмі спадабалася. Беларускае, так. І сёння ў нас у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск» таксама будзе госць, які прадстаўляе на славянскім базары нашу краіну, які дапамагаў рыхтавацца нашаму канкурсанту, рабіў для яго энергічныя песні, і сёння мы пазнаёмімся з ім бліжэй, таму што гэты спявак юзары у нас у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск» упершыню. Пачнем зараз з афішы, ну а потым будзем знаёміцца. Музей истории и частного коллекционирования приглашает на выставку реконструкции гравюр Василия Кореня и Виктора Пензина «Библия для народа». Библия – вечная книга мира и духовный спутник человечества. Автор Библии для народа отпечатал ее в картинах, аналогичных западным Библиям бедняков.
она включает в себя серию раскрашенных гравюр с подписями на сюжеты из книги «Бытия и апокалипсиса». Благодаря работе коллектива художников мастерской народной графики «Библия для народа» была полностью реконструирована. Выставка открыта с 10:00. «Золотое кольцо Витебской Двина» представляет выставку живописи и графики Дмитрия Остапчука «Странники». Мысль, которую раскрывает художник в своих работах, это поиск смысла жизни, понимание задач, которые стоят перед человеком, и преодоление трудностей. Картины автора несут печать глубокого интереса к внутреннему духовному миру человека. Выставка работает с 10:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку «Традиционное искусство Вологодчины». Зрители ждет знакомства с самобытной и неповторимой культурой русского севера. Здесь можно увидеть богатые яркими красками лоскутные панно и традиционные народные костюмы разных регионов Вологодской области, трогательные резные деревянные картины и расписную домашнюю утварь, деревянных лошадок и народных кукол. Выставка работает с 10:00. З асаблівай асалодай мы вітаем у нас у тэлекавярні «Вячэрні Віцебску». Гэта дні фестывальныя славянскага базару нашых беларускіх артыстаў, спевакоў. І зараз да нас завітаў Юзары, беларускі спявак і кампазітар. Добрый вечар. Прывітанне, добрый вечар. Юры Наўродскі. Ну, відаць, это Юры. Можна Юзары, да. Можна Юзары. Да. Раскажыце, калі ласка, з чым вы прыехалі на славянскі базар сёлета, што прадстаўляеце? Ну, зараз мы працуем над прадстаўніком Беларусі. Мне запрасілі, мне папрасілі дапамагчы ў падрыхтоўкі яго да конкурсу. Рабілі песню для першага дню, для другога. І увогуле яго падрыхтоўка вакальная. Таму вось, канешне, такі, ну, такая ідэя была, каб все ж таки зрабіць такі хлопец, он актыўны, ведаеце, энергічны, да. Ваня Зданюк, так? Ваня Зданюк, да. І ну, трэба было, каб все ж таки яго плюсы увесці так каб мы глядзелі вачыма на гэта ўсё і пабачылі яго плюсы, мінусы так схаваць. У нас заўсёды ўсіх есть мінусы. І вось мне здаецца, што атрымалася гэта, таму што вось першы дзень быў такі яскравы, так, і з аркестрам. Дзякую аркестру Фінберга за яго працу. Дзякую усім, хто працаваў на пляцоўкі. Таму, конечно, дзякуючы всім арганізатарам і прадюсерскому цэнтру «Спамаш». Я, конечно, не ў прадюсерскому цэнтру, у меня свой цэнтр, таму мы просто такі дамовіліся там папрацаваць, супрацоўніцтва такое атрымалася. Ну і другі дзень гэта песня, замежны хіт, это Imagine Dragons. Мне здаецца, што гэта, канешне, таксама яго песня. Мы так шукалі гэтыя песні яго насамрэч. І, канешне, атрымалася, што мне вельмі прыемна, што атрымалася, мы знайшлі яго вобраз. Хто такі Ваня Зданюк, так. Ну, вось, я ганаруся тым, што атрымалася, тому што гэта насамрэч, гэта пік на той час, якім мы зараз знаходзімся. А своих песен что-нибудь обирали, как пропоновать, выконать? Слушай, я не той человек. Были, конечно, пропановы, как сделать что-то мое. Написать нечто специально. Специально мы робили вот эту кучаравую песню. Але меня так атрымалася, что я так створил чарнявая, бялявая, кучаравая, так? Гэта такі выраз. Разом з ла з касівясь канюшыны. І туда как бы дадаў куплеты ўжо свае. Так? І все ж таки мы ўсё ператварыў у іншую песню, у іншую кампазіцыю і далі новае жыццё гэтай песні. Я не ведаю, як гэта сказаць, там можа быць новая гэта песня, ці можа быць просто перапрацоўка такая, не ведаю. Ну, як хто хоча, так і называе. А вось калі ўжо пайшла размова пра гэты конкурс, я не ведаю, сачыце вось на працягу гадоў за конкурсам на славянскім базары? Атрымліваецца? Не, на жаль, не так прям сур'ёзна. Канешне, я там чую, што там адбываецца.
мне цікаво так, але так паверхнасна. Ну, мне здаецца, што заўсёды конкурсам мы павінны, ну, артысты мы павінны ведаць, але не так прям сур'ёзна да іх там ставіцца. Так. Ну і ў вашым жыцці былі конкурсы? Так, ну гэта просто такі, ну, вопыт просто так, якая-то там ступенька для таго, каб штосьці зрабіць іншае ў наступным там часе. Ну, Евробачанне, там, «Голас краіны» ці «Новая хваля», «Новая волна» 2011. Ну, гэта такі вопыт, які просто дадае такі ў скрынку сябе, там, штосьці пахаваць, каб какие-то, можа быць, думкі ствараюць твои, можа быць, ідэі новыя. Ну, гэта канешне, гэта такая, ну, ответственность, да, то есть, может быть, серьезная отказность, коли... Такая, ну, не хочу казаць, каб просто, ведаеце, хтосьці ставіцца да гэта вельмі сур'ёзна, вельмі там, асабіста ў нашай краіне. У нашай краіне гэта Еўрабачанне, гэта штосьці такое вялікае. Гэта адзіны шанец на год патрапіць у гэтую... Ну так, ну, и «Новая волна» вообще один раз в жизни. То есть, там исполнители все приехал, да и все. Але, ну, просто Еўрабачанне вельмі вялікі праект, так? І для нашай краіны заўсёды вялікі, так? І просто хочацца, каб было яшчэ некалькі там праектаў, таму Еўрабачанне мы просто будзем, можа быць, да яго ставіцца інакш. Калі будуць больш цікавыя конкурсы. Ну, такі просто рознакаляровыя, ведаеце, такія. Каб былі розныя. Ну. Ці правда, што вы ўступілі ў Сусветную асацыяцыю фестываляў? Так. Як прадюсерскі цэнтр ад платформы. А вось вы кажаце, што былі розныя, каб былі розныя фестывалі. Ці не ёсць у вас якія-небудзь думкі, можа, самому стварыць фестываль, з кімсьці скааперыравацца? Ёсць і прапановы такія зрабіць, працаваць. Але мне здаецца, што адказнасць за тое, каб фестываль быў іншы, такі, як узровень «Славянскі базар», але гэта было не дзяржаўны, так, на дзяржаўным узроўні, а ў частным такім. Гэта вельмі так складана, вельмі так для мяне, гэта мой твар, ведаеце? То есть ўсё, што я раблю, это ўсё мой твар. Таму у мяне перад сабой адказнасць, у першую чаргу. Таму ёсць, канешне, ідэі, ёсць іншы фармат, стварэнне іншага фармата, таму што я пабачыў вельмі шмат праектаў, конкурсаў, фестываляў. І ёсць такая думка, як зрабіць усё ж такі сапраўднае, праўдзівае галасаванне. І выбар прадстаўніка ці пераможца. Ёсць ідэя, я просто не хочу зараз казаць пра гэта, таму што гэта ўсё ж такі як ідэя зараз. Але мы там ёсць план у плане такі зрабіць, можа быць, фестываль. Але гэта будзе ўсё ж такі з дапамогай, можа быць, інфармацыйных якіх-небудзь партнёраў. Ну, ўсё будзе на базе нашай каманды, тому што у нас каманда вельмі такая маладая, такая актыўная. Вялікая? Ну, не вялікая, там у нас было в прошлом годзе 15 чалавек, але такія 5 чалавек былі, ну так, у тэст-рэжыме, ведаеце. І зараз у нас засталось там 8-10 чалавек, якія працуюць прям так. Над кожным артыстам. Ну, у нас артысты ўсе маладыя, такія джуніоры. Новае пакаленне выхоўваеце. Так. Ну, а як інакш? Павінны рабіць, хто як не мы. І не бабушкі з дзедушкамі павінны вывучаць сваіх унукаў, так? Мы павінны рабіць гэта. Мне здаецца, так правільна, таму што мне вельмі жахліва проста глядзець на журы, калі выходзяць дзеці, а ім выставляюць ацэнкі, адзнакі іх узрост бабушкі, дзедушкі. Ну, гэта неправільна. Это іншае пакаленне. Это павінна... Я не заўсёды на хвале з гэтым пакаленнем, а як нашы дзеды будуць іх ацэньваць? Ну, такое. Я лічу, што павінна ўсё быць іначай. Вот, а ассоциация, мы зашли туда не как с фестивалем, а как продюсерский центр, и как все ж таки працаваць над
кожным узроўнем зрабіць іншы статус, іншы ўзровень кожнага фестывалю ў гэтай асацыяцыі. Таму што ёсць патрэбнасць такая, і у нас ёсць усе магчымасці, каб гэта рабіць. І быў такі яшчэ інтэрнэт-праект, дзе вы працавалі з блогеркай беларускай Лерай Яскевіч, якая выдатна спявала каверы пад гітару, стала знакамітай у інстаграме, і вы разам працавалі і зрабілі прыгожую песню, кліп. Раскажыце, як гэта адбывалася і чаму менавіта Лера стала вашай выхаванкай? Ну, слухайте, калі я пачуў, калі мяне запрасілі, што будзе там такая бойня паміж блогерамі і артыстамі, там, такі бойня, да. Умоўна. Я вырашыў, слухайте, давайте я просто возьму сябе блогершу, і мы зробім такі батл. Зрабілі гэту песню «Рух», яна называлася. Яна, конечно, на мяне так глядзела такімі вачыма, там, просто як спяваць, там, потому что я гаварыў такімі тэрмінамі, якія яна ўвогуле не ведала. Ну, вось, і таму гэта, конечно, для яе быў вопыт вакальны сур'ёзны. Но вельмі было мала часу, каб мы штосьці зрабілі такі вельмі карысныя. Таму што, я такі вельмі скрупулёзны чалавек. Педантычны. Так, прям. Но, і мне здаецца, што тое, што атрымалася, гэта таксама было, максімум просто. Максімум, што магло быць. Ну, вось, канешне, не магу казаць, што яна там, гэта какой-то там пінок атрымаўся для яе кар'еры, але, ўсё роўна, яна маладзец, малайчынка. Цікавы вопыт і цікавы, што, цікавы праект просто быў. І для яе гэта ўсё ж такі галачка такая атрымала, зрабілася. Мне цікава было працаваць у гэтым праекце. Дзякую усім. Канешне, артыстаў і блогераў заўсёды нельга суадносіць. Розная падрыхтоўка. Падрыхтоўка, розныя думкі, розныя. А вось увогуле, тое, што сёння ўсе блогеры, яны і спяваюць, і на сцэну могуць выходзіць. Як і банкіры, як і акторы. Акторы павінны спяваць. І все зараз спяваюць. Але як яны спяваюць? Калі я таксама магу казаць, што я ведаю ангельскую мову ці штосьці яшчэ, просто казаць і просто сказаць thank you so much, і все, я ведаю мову. Я таксама далучаю, ставлюся да мовы беларускай вельмі так вольна, ведаеце, то бок я магу казаць па-расейску, магу казаць па-беларуску, мне нельга гэтага максімалізму, кажы па-беларуску толькі так. А потым мы кажам, а чаму вы не размаўляеце, наша краіна не размаўляе па-беларуску? Да потому что у нас такія школы, потому что дзеці з дзяцінства просто ненавидят просто эту мову, потому что для каждого слова есть придирка. Навошта такое рабіць? Мова з'ява жывая, я думаю, што стаўленне з часам памяняецца. Так двуязыч'я, і таму павінны просто і на расейскай, і на беларускай. Мы вельмі просто файна, тэрытарыяльна знаходзімся. Это просто супер. Давайте па-расейску, давайте па-польску, давайте па-украінску. Мы все ведаем. Па-ангельску. І ўсё зразумела. І ўсё зразумела. То бок, і ўсё павінна быць вольна. Але да музыкі вы ставіцеся больш строга, правильно? Так, да музыкі так. Да музыкі, таму што гэта, ведаеце, я з дзяцінства. Уся моя сям'я, я заўсёды чуў мамін голас, я заўсёды чуў папін голас, ён прафесійны трубач, гітарыст, выканавец, так? Моя цёця, мой дзед, мой брат, ведаеце, усе. І таму я не мог ведаць, што як па-іншаму жыць. Таму, ведаеце, от я скажу такую правду, я змяніў 7 школ у дзяцінстве. 7 школ? 7 школ. Гэта абставіны? Абставіны, тому што я заўсёды спрачаўся з вучителямі, так? Мне было так, я ведаю, што мне патрэбна, што мне зараз патрэбна, у 10 год, у 8 год, 16 падаўна. Таму, калі прыйшоў час універсітэту, калі я уехаў у Петербург,
я адчуваў вольнасць сваіх дзеянняў, сваіх мэтаў, сваіх падзей, усіх, якія ў мяне былі. І мне была воля. І самае галоўнае для артыста, для творчага дзеяча, гэта каб ён не задумаўся пра тое, што як патрэбна, а як не патрэбна. Вось. Атрымоўваецца, каб ён слухаў сябе і быў свабодны. Так, гэта проста такі выраз, вельмі кожны кажа на кожным там баку, да, а насамрэч не ведае, які сэнс у гэтым выразе. Рабіць тое, што табе патрэбна. То бок, мне здаецца, што я вельмі ўдзячны тым, хто быў у той час універсітэту, таму што гэта той час, калі станаўленне пачалося юзары. Я паглядзеў па-іншаму на сваю краіну, на сваю радзіму, таму што ў мяне была такая сітуацыя, так? То бок я навучаўся ў іншай краіне, я паглядзеў, я кажу, што сам сабе кажу, што штосьці патрэбна з гэтым зрабіць, таму што атрымоўваецца якой-то жах у музычным плане, у культуральным плане. Я пачаў капаць. Я пачаў у другім курсе проста капаць, хто такі беларус. Вот хто он такі? Ой, хто такі сучасны беларус? Хто-нибудь можа адказаць? Я думаю, што вельмі складана адказаць. І скажуць, 80% скажуць, ну мы дзесьці там за Расіяй, дзесьці там за Украінай, дзесьці там палякі, а можа быць, не ведаем, хто мы вообще. А я пачаў капаць, і мне здаецца, я нашоў такую сярэдзіну, калі я ведаю трошкі так, паверхнасна, канешне, але там павярхоўна, але школьную такую гісторыю, так, в Беларусі. Я ведаю гісторыю тую, якую я бачу за мяжой пра Беларусь. Я зрабіў свой вынік. І пачаў, калі я хачу спяваць па-беларуску, калі я па-беларуску, я павінен спяваць па-беларуску. Але не ствараць песні на расійскай, а потым перакладаць на беларускую мову, як гэта робіцца 90%. А ствараць першпачаткова па-беларуску мелодыку. А што такое мелодыка беларуская? Хто-нибудь ведае, што такое беларуская музыка? Сучасная. Не песняры, не сябры, нічога. Просто зараз сучасная. Усе сучасныя артысты, маладыя, маіх там, ну не ўсе, конечно, яны спяваюць па-расейску, па-ангельску. Ну, таму што ні адна песня не атрымаецца папулярнай, калі гэта не будзе ангельскай мовы. Гэта рыск, так? Канешне. Ну, пачакай, мы можам узяць, напрыклад, Наві бэнд, які спяваў па-беларуску і спявае па-беларуску. Зараз ужо не. Зараз ужо не? Ну так. Ну, ён стаў знакамітым, і яго любяць, яго ведаюць. Між іншым, спевакоў, які спяваюць па-руску, напрыклад, беларускіх, я не вельмі добра ведаю. Заўсёды складана быць першым, заўсёды складана першымі, так? Заўсёды складана штосьці ствараць новае. Канешне, зрабіць па-кітайску, пабачце там, зрабіце копію, і ўсё будзе добра. Мы зробім пад нашым брэндам і выпусцім. Гэта, конечно, так, ну, давайте все так і будзем рабіць, і навошта нам ўсё ганарыцца нашай культуры, давайте ўсе пакінем гэта. Але я таксама ўдзячны тым гуртам, я ўдзячны там, мне вельмі прыемна бачыць, калі там ідзе якая-небудзь пара і размаўляе па-беларуску. Няхай мы не ведаем гэтых некаторых там слоў. Не саромейцесь гэтага заўсёды, просто не трэба баяцца. Просто кажыце па-беларуску, як вы можаце. Просто скажыце дзякуй просто. Атрымалі рахунак якой-небудзь, скажыце дзякуй. І ўсё, і гэта будзе, ну, такі, ведаеце, такі сімвол, так? Што я беларус, ідэнтыфікацыя. Пускай будзе толькі адно слова. І ўсё будзе добра. Там пасля першага будзе другое, трэцяе, 10.
Ну, гэта як у літоўцу ёсць такое сцвярджэнне, што нацыя ёсць, калі людзі, якія жывуць, размаўляюць па сваёй мове, ведаюць сваю гісторыю абавязкова. Ну, хто просто верыць... А хто будзе расказваць? Ну, просто мне вельмі прыемна глядзець на украінцаў зараз, як яны ствараюць мовы в культурным плане, так? На палякаў, там, што яны так вот сказалі, так просто мы будзем рабіць так і ўсё. Ну, я не ведаю, як тут павінна атрымацца. Мы вельмі такі мяккі менталітэт у нас, так? Але, можа быць, так яно і павінна быць вельмі Скажыце, паступова. тая моладзь, якой вы зараз працуеце, новае пакаленне артыстаў, іх музычны матэрыял, ён таксама базіруецца на беларускай мове, беларуская мелодыка? Ведаеце, я не магу так прымушаць. Просто мы вяртаемся тады да творчай свабоды, да, што яны павінны самі выбраць. Я не прымушаю. Я зараз, у мяне такі, ведаеце, такі перыяд, калі я просто гляджу гэта так з другого боку, там з іншага боку. Просто мне, скажу, 2 месяца таму, вось мы працуем уже 3 гады, 2 месяца таму некаторыя вучні, вакалісты там прыкладна там 12-14 год, яны сказалі, давайте зробім песню по-беларуску. І мы самі будем там штосьці там пісаць на па-беларуску, там, может, мелодыку. У нас заўсёды вучні ствараюць, потым яны становяцца кампазітарамі. Надзея Місякова, яна зараз вывучаецца ў ГІТИСе у Маскве, і яна выконвала, яна была прадстаўніком Беларусі на Еўрабачанні ў 2014 годзе, і яна выконвала праўдзіва сваю песню, якую яна стварыла, мелодыку, тэкст, усё. Ну, конечно, ей дапамаглі толькі там стварыць па-беларуску, сапраўды па-беларуску песню. Але яна гэта зрабіла, яна стварыла песню. Гэта дзіця стварыла песню, ведаеце? У нас могуць ствараць, і кажуць потым, што у нас не таленавітая краіна. У нас моладзь уже пачынае. І таму я зараз, мне вельмі прыемна, што 2 месяца таму кажуць, давайте мы будем спяваць па-беларуску. Гэта перамога, ведаеце? Перамога, это всё сказаць. Это перамога. І у вас у гэтым годзе выйшаў асабісты беларускамоўны альбом, так? Так, я ствараў 8 год. Ну, гэта першы беларускамоўны? Это увогуле першы альбом. Увогуле першы? Увогуле першы. А, да гэтага былі сінглы, да? Дагэтуль былі, да, так, просто сінглы. Я стварыў там EP-диск, мы прэзентавалі яго ў Канах, але гэта было цалкам было па-ангельску. Ну, гэта был такі, ведаеце, таксама я спрабаваў, шукаў сябе, а потым, калі я пачаў капаць, я сказаў сам сабе, што я беларус павінен стварыць першы альбом па-беларуску, але стварыць яго не да таго, каб якую-небудзь карысць тебе там зрабіць, каб і пачасаць там эго сваё, але зрабіць гэта сапраўды ідэйна, канцэптуальна, так, і з якой-небудзь мэтай. Кожную песню з альбома «Падзяка сэрца», там не шмат песень, 7 песен, але яны ўсе па 4-5 хвілін. Можна данесці да якой-небудзь праекту тэатральнага, музычнага, тэлебачання, я не ведаю. Але гэта не радыёфармат. 5 хвілін гэта шмат для радыё. Конечно. Вы разумелі, што калі... Таму я кажу, што гэта не для мані-мані, ведаеце? Мані-мані. Беларускае слова вядома. Любімае вядома. Так, таму мне здаецца, што так павінна быць, і кожны артыст павінен, асабіста малады артыст, павінен зрабіць першы свой альбом па-беларуску. Штосьці для гэтага зрабіць які-небудзь крок, ведаеце? Просто зрабі крок, стварай па-беларуску, і пачне, ты потым можаш знайсці ў сябе такія там дзесьці пакладзены там такія всякие ідэі, там думкі, музычныя там формулы, так, што ты сам просто дзіву дашся. Але зрабіць першы
альбом беларускамоўны і маладому артысту ў Беларусі складана, таму што на гэта патрэбныя грошы. Дзе На гэта маладому? патрэбна ў першую чаргу час, таму што у нас Час, зараз жаданне, 21 век, таму мы стагоддзі, таму мы павінны проста ёсць камп'ютар, ёсць мазгі, ёсць інфармацыя, ёсць інтэрнэт, ёсць усё, уся інфармацыя, ёсць таленавітых людзей сёння, якія размаўляюць па-беларуску, нешта робяць па-беларуску, які проста можна сачыць за імі і я браць буду прыклад. вельмі рады таму, калі мой там альбом будзе як такі натхненне для іншых артыстаў. Я буду вельмі рады этому. Давайте пачынайце гэтую хвалю. Таму што ўжо дастаткова. Я звярнуўся сюды ў 13-м годзе, ось сколькі, там 6 год я тут і штосьці пытаюсь тут пыхцець, штосьці рабіць. І, я, конечно, такі цярпелівы чалавек, ведаеце. Але ўсё ідзе марудна, так? Ну, просто, ведаеце, мне вельмі жахліва глядзець, я думаю, вам таксама, калі мы бачым таленавітых людзей, які уязджаюць за мяжу і там робяць сваю кар'еру. Вельмі шмат прыкладаў такіх, і гэта і таксама і маі сябры, вельмі шмат людзей уязджаюць, а потым мы кажам, што чаму ў нас няма шоу-бізнесу, чаму ў нас няма культуры, штосьці там пакінулі. Ну, давайте все время так жаловаться. Я ведаю, што вы самі зараз прыехалі на сваім аўтамабілі, так? Вы слухаеце беларускае радыё, вось, не кажучы назвы радыёстанцыі, так? Конечно. Тое, што грае. Каб быць вось на гэтай хвалі? Калі ёсць такая магчымасць, я, конечно, слухаю. Я ўвогуле, ведаеце, калі ў мяне такі час зусім вольны, там няма пра што падумаць, так, але такога часу мала вельмі. І я просто, так, я слухаю радыё, я слухаю які-небудзь там, ведаеце, у мяне ёсць такія некаторыя дэмкі, так, якія я ўключаю, і потым пачынаю так эксперыментаваць над мелодыкай, і можа быць так напісана песня ў самаходзе, в машыне. І можа так і атрымоўваецца, што я магу проста ехаць па дарозе, там выйсці і потым напісаць песню хутенька на диктафон, так. Ёсць такія прыклады, але вельмі мала часу, каб проста ехаць і слухаць музыку. На жаль, так. Ведаеце, вельмі мала такой якаснай беларускай музыкі. Таму што ёсць вось гэтае ж абмежаванне, колькі там адсоткаў павінна быць беларускай музыкі. Вось гэта як? Яно добра ці не? Таму што контента не хапае на добрага. Контента не хапае, таму што якаснай музыкі няма. Чаму няма якаснай музыкі? Таму што увогуле у артыстаў няма мэты рабіць па-беларуску. А чаму няма? Таму што асяроддзе не размаўляе па-беларуску. Ім не цікава гэта. А вось вельмі ж мала прыкладаў, якія ствараюць якаснае. Няхай там не вельмі мала грош, там толькі за свае рэшты і так далее. Але ёсць і гэтыя прыклады, ёсць крокі, там, мы казалі пра Наві, там ёсць Нізкіс, ёсць некаторыя там Акуты былі. Акуты, так. Я ўдзячны Краме, там і ў Палацы, такія ўжо старажытныя нашы гурты, але іх час уже сышоў. На жаль, можа быць, на жаль, але на жаль проста таму, што час вельмі хутка ідзе. І гэта такі, конечно, паважальныя там гурты, і хопіць ствараць па-беларуску музыку гаражнага тыпу. Гэта гаражная музыка, ведаеце, гэта павінна інтэлігенцыю давайце ўключым адукацыю, давайце штосьці іншае, але ў гаражы сабраліся там штосьці, давайце паграем што-небудзь. Гэта такое, і ўсё, і потым проста запісалі, як атрымалася, так атрымалася, каб проста зрабіць штосьці па-беларуску. Давайце так не будзем рабіць больш. І ўсё ж такі
Мне здаецца, цудоўна мы паразмаўлялі, вось на гэтым можна і скончыць. Атрымалі парады і наказ Ну, ад так, Юзары. я, конечно, никого не хотел там, конечно, там зачапіць, но лишь мне гэта баліць, ведаеце. Як музыка, як артыст, як кампазітар, як прадюсер, мне гэта баліць. Баліць за сваю краіну. Я нармальны патрыот. І калі раней там было вельмі шмат, там, калі кажаш па-беларуску, там іншыя там былі думкі, хто ты, так? Але мне здаецца, што зараз я бачу, што ёсць гэты рух, гэтая хваля правільнай такой цікавасці. Адэкватнага стаўлення яшчэ. Так, адэкватна стаўлення, так. Ёсць да беларускасці, да ўсё нашай краіны ўвогуле. Мы ўжо зразумелі, чаго чакаць ад Юзары, што будуць новыя маладыя артысты, будзе Маладыя рух артысты, у бок будзем чакаць Беларусі. новы альбом. Першы альбом быў па-беларуску, другі будзе па-ангельску, ён уже створаны, але я яго так паклаў на... На 8 год яшчэ? Не. Ён проста ствараўся разам, практычна там разам. Адначасова. Але, ну... І, магчыма, фестываль новы можна яшчэ чакаць. Можна пабачыць. Можа быць не ў гэтым годзе, можа быць у наступным. Ну, гэта так максімальна ў наступным. Але галоўнае, не стаўце яго у гэтыя даты, калі праходзіць славянскі базар. І іншыя фэсты, я думаю, што які зараз ёсць. мы яшчэ можам чымсьці дапамагчы адзін аднаму. Славянскі базар і арт-платформа. Я думаю, што так мы павінны ставіцца, быць партнёрамі, быць дапаможнікамі, там, я не знаю. Ну, так павінна, так у ўсім свеце ёсць. Давайте дапамагаць беларусы друг аднаму, а не крычаць друг на друга. Там у каментах все там любят штосьці там. А вы чытаеце іх потым? Ну, слухайце, конечно, чытаю. Водгук трэба ж пачуць, правильно? Такое ўражанне, што там краіна тролей, ведаеце. Калі там, ну просто, калі які-небудзь прадстаўнік там Беларусі на яком-небудзь там Еўрабачанні ці славянскім базары, там пачынаецца такі просто жах, просто каментары. Ну, нечага. А мы ж павінны падтрымліваць сваіх, правильно? Конечно, просто ведаеце, як складана там просто стаяць і просто ты ведаеш, якая адказнасць. Спаборніцтва, ты краіну прадстаўляеш. Шмат пытанняў просто, якія скидываюцца на галаву прадстаўніку і ўсёй камандзе. Конечно, ну, складана, але калі няма падтрымкі сваёй краіны, там яшчэ складаней. Таму давайте просто дапамагаць. Жыць дружна. Так. Ну, і не важна, там гэта адбываецца ў Менску, у Віцебску, у Лондане, дзесьці яшчэ. Просто павінна быць увогуле везде. З вашым такім правільным стаўленнем, адэкватным і добрым да ўсяго беларускага, я думаю, што вам спадабаецца наша невялікая такая гульня, дзе нашыя госці выбіраюць сабе такое, як абярэг, талісман. Ці нейкае пажаданне на будучыню. Ці нейкае пажаданне, ці, магчыма, заглянуць крыху ў будучыню. Давайте зараз пагуляем. Давайте. Для гэтага трэба выйсці, калі ласка. Вось гэтае кола фартуны. Добра. Усё проста, трэба пакруціць, і адзін з гэтых нашых традыцыйных беларускіх сімвалаў застанецца з вами на доўгі час. Нешта азначае. Яны ўсе добрыя, ўсе пазітыўныя. Сонца, багацце, маладосць, вогнішча. Калі ласка. Добра, давай. Сімвол вогнішча. О, слухайте, вогнішча. Печальны сімвол вогнішча. Я, ведаеце, у вас зараз таксама так ёсць. Гэта ён і ёсць. Патрымайце вось так, калі ласка, мы зараз паспрабуем гэта паказаць. Ну, сапраўды, шароўныя сімвалы. І пры якіх абставінах з'явілася? Это мужчынскі пачатак і вогнішча. Ну, ведаеце, мы удзельнічалі ў тату-канвенцыі калісьці з гуртом, і мы вырашылі, каб нам все ж таки, ну, спыталі, можаце зрабіць тату? Просто, і кожнаму зрабілі тату. Вось я заўсёды хацеў тату, і у мяне таксама, ну, гэта все так сышлося, што все ж таки мова і мужчынскі пачатак вогнішча менавіта там арнамент, так?
Ну і цяпер яшчэ кажуць, сімвал што- з вами О, невялікі сувенір О, і дякую. традыцыйныя нашы Так. валожкі беларускія сімвал Он фестывалю. он меня преследует. Дякую, дякую. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Поспеху, Дзякуй. чакаем новых песень беларускіх і новага фестывалю. Дякую, дякую. Дзякуй вам, До побачення. побачымся. Да пабачэння, а мы працягваем, зараз глядзім, што робіць Александр Кернман. Добрый вечер, это «Попади в телек», и меня зовут Саша Кернман. И сегодня у меня очень простой, ну, так сказать, житейский вопрос. А вы когда-нибудь принимали роды? Пойдемте узнаем. Нет еще. Ну, не обязательно у человека. Нет. Котенка, Нет. кошки, котенка. А чего вы сказали еще? То есть в планах есть? У меня кошка беременная. Впервые. Как вы думаете, сколько будет? 6. А вы уже посмотрели, как-то можно, да, свозить? Очень большой животик. Это максимум. Куда будете отдавать котят? Раздавать. Так, уважаемые телезрители, как вас зовут? Настя. Настя раздает котят. Породистые? Сямки. Сямки. Если нужно, обращайтесь к Насте. Хорошего дня. Спасибо и вам. Нет. Ну, может быть, у кошки, собачки. Ну, роды вообще-то принимала. Ну, да. а только что сказали нет. Вспоминайте. Забыла в институте очень давно. У кошки? Нет. Человек? Человека. Как можно об этом забыть? Ребята, у меня столько было событий в жизни, что я уже это забыла. Это было так. Здорово, когда такая насыщенная жизнь? Или лучше поспокойнее уже жить? Спокойнее. Да, уже. Я пенсионерка, я субмедэксперт, с меня хватит. Вы когда-нибудь принимали роды? Нет. Ну, может быть, кошка, собачка, Нет. попугайчиха. Нет. Но все в ваших руках. Да. Еще нужно завести кошку. Кошка у меня есть. Ну что, ее уже все? Чик-чирик? Да. О, а свинью? Помните, раньше, может быть, Нет, у нас нет. коровы, Нет. козочки? Я не живу в такой... В таких условиях? Да, в таких условиях я Как не же вам живу. повезло. Хорошего вам дня и настроения Вам тоже замечательного. Спасибо. хорошо, спасибо. Самый элементарный вопрос. Скажите, вы когда-нибудь принимали роды? Нет, слава богу, не пришлось. Ну, может быть, кошка. У кошки, да. У своей любимой кошки вы что, уточняете, это вот такое понятие? Ну что, это не роды, что ли? Ну да. Сколько котят было? Двое. Всего двое, да? Куда вы их отдали? Хорошие руки, добрые. Сразу одному человеку двоих или? Нет. Ну а кошка породистая или? Нет, обыкновенная дворняжка. Скажите, а вот часто приходилось ли вот кошку привозить к каким-то ветеринарам, прибегать к каким-то дорогостоящим лечениям? Я знаю, что сейчас это все очень дорого стоит. Но мы обходились только прививками от бешенства и необходимыми мазями и от Понятно. паразитов. Вы когда-нибудь принимали роды? Нет. Почему? Я только рожала, потому что я не акушер. и не Подождите, а гинеколог. кошка, собачка, ну да. коровка, Да. свинюшка? У кого? У коровы. У коровы? Да. Это же Я очень... жила в деревне 7 лет. Как это делается? Это же, наверное, очень тяжело. Это там прям какие-то... Это тяжело, но я не одна, я просто помогала мужу. Там надо тянуть, что-то бить, Конечно, там за что-то... ноги, Корову или мужа? Корову, теленка. Когда-нибудь принимали роды? Нет. Ну, может быть, кошка, собачка, коровка, свинюшка, попугайчиха. Все в ваших руках, все впереди. Удачи вам. Спасибо. Нет. Ну, а кошка, собачка, коровка, свинюшка, Нет. попугайчиха, крокодилица. Ну, все впереди. Заводите срочно кошку, отпускайте ее на улицу, и буквально через пару месяцев все будет. Хорошего дня вам. Спасибо. большое. Вы знаете, я как-то спрашивал у своих знакомых врачей, которые вот впервые были на родах, и многие из них, ну, то есть где-то там в интернатуре, сразу падали в обморок. Поэтому даже если и принимали роды, ничего не помнят. На сегодня все. Пока. Ну і ў канцы нашага эфіру я думаю, што мы маем права таксама падтрымаць такую класную думку, каб беларусы падтрымлівалі заўсёды сваіх канкурсантаў на розных конкурсах, слухалі беларускую музыку, як мага часцей размаўлялі па-беларуску, тым больш калі ёсць слухалі беларускую музыку, калі ёсць такія выканаўцы, якія пішуць, ствараюць і нясуць да слухача. Мы вельмі удзячны вам за тое, што вы былі разам з намі на працягу вячэрняга Віцебску, і зараз толькі развітацца застаецца нам. Развітацца, так, ну і, канешне, паслухаць выдатную музыку. Нясумнага вам вечара і пакуль. Бывайце.
часу мне говорят, ты лепший за всех. Быть со мной красиной, но чего ты думаешь, парень, я номер один. Сегодня тут, а завтра там, быть сам Супермен. Обкажу на ваши питания, будет там всякий сцен. Может, я не герой, может быть, я играю эту роль. Але я и співак, і актор, угадай пісню струхну. Эй, дівчина, подавай, белявая, чернявая, открытие рыжа. Белявая, чернявая, открытие рыжа. Кучерава, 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 я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Куча, куча, кучерава. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Знов белявая чекала, кверни на рогу, а чернявая целовала, так пишет, я не могу. А рудая не такая, як усі кіни. Як же вибрать гэтых пригожуняв, ту з ким назавжди.